Привитание! Мы завершаем первый сезон проекта... Привитание! Мы завершаем первый сезон проекту High Talk интервью наоборот. За непрацяглый час наша команда паспрабавала ажно 11 разоў падняцца на вышыню 54 метров. І, адпаведна, столькі ж зрабіць абаротаў, каб расказаць вам актуальныя тэмы пра праекты і ініцыятывы. Сярод якіх гарадская велаінфраструктура, канцэпцыя Zero Waste, разумныя гарады, абарона офлайн і онлайн правоў, жыццё ў стылі нейкім там. Сярод якіх гарадская велаінфраструктура, разумныя гарады, жыццё ў стылі Zero Waste, магчымасці актывізму, антыядзерны рух і кліматычныя страйкі, а таксама шмат іншага. Агулам мы сабралі больш 6 000 праглядаў, і нам настолькі спадабаўся фармат размоў на коле, што мы вырашылі працягваць яго ў наступным сезоне. Таму мы, Хрысціна Чарняўская і Александр Лібертат, кажам вам да сустрэчы вясной у праекце зялёнага партала High Talk интервью наоборот. Прям з гімнам закончыла. Ух!